Выборы 2018. Пытанне падрыхтоўкі і правядзення выбараў у мясцовыя саветы дэпутатаў на Віцебшчыне абмеркавалі на пасяджэнні штаба ў аблвыканкаме. Яскравы і неардынарны беларускі мастак. У Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва адкрылася выстава жывапісу Олега Прусава «Месяц Ай». Праект чакаў свайго ажыццяўлення 2 дзесяцігоддзі. Зборнік і альбом аўтэнтычных рэцэптаў ствараюць у Полацкім раёне. Рэцэпт прыгатавання цыбрыкаў вывучалі нашы карэспандэнты. Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Артур Смалякоў. Старт алімпіядзе дадзены. Сёння ў парку Хвэнге ўспыхнуў агонь, які абвясціў аб пачатку 23-х зімовых алімпійскіх гульняў у карэйскім Пхенчхане. Беларуская каманда на галоўных стартах чатырохгоддзя будзе выступаць у 6 відах спорту. Па выніках выступленняў у кваліфікацыйных спаборніцтвах у састаў нацыянальнай зборнай трапілі 5 прадстаўнікоў Віцебскай вобласці. Ірына Крыўко будзе змагацца за медалі ў біятлоне, віцябляне Віталь Міхайлаў і Ксенія Садоўская паспаборнічаюць у канькабежным спорце, Максім Сяргеев у шорт-трэку, а Михаил Сямёнаў будзе адстойваць гонар краіны і Віцебшчыны ў лыжных гонках. У суботу 10 лютага першым на старт выйдзе Максім Сяргеев. Ён выступіць на дыстанцыі 1500 метраў у шорт-трэку. А Ірына Крыўко прыме ўдзел у біятлоннай гонцы на 7,5 кіламетраў. У нядзелю 11 лютага Михаил Сямёнаў паспаборнічае ў лыжных гонках, а ў панядзелак 12 лютага Ірыну Крыўко чакае гонка праследавання на 10 кіламетраў, а Ксенія Садоўская прадставіць Беларусь у канькабежным спорце. Да спартыўнай тэмы мы яшчэ вернемся, а зараз да галоўнай палітычнай падзеі рэгіёну. Выбары ў мясцовыя саветы дэпутатаў 28-га склікання выходзяць на фінішную прамую. 13 лютага пачынаецца датэрміновае галасаванне. Да гэтага часу неабходна забяспечыць гатоўнасць выбарчых участкаў да правядзення выбараў. Іх на тэрыторыі Віцебскай вобласці створана 798. Пытанні падрыхтоўкі і правядзення выбарчай кампаніі абмеркавалі на пасяджэнні штаба з удзелам прадстаўнікоў усіх службаў і ведамстваў, якія абавязаны будуць забяспечыць дастойныя і бяспечныя умовы правядзення галасавання. Увага звярталася на аказанне садзейнічання мясцовым выканаўчым і распарадчым органам у вырашэнні арганізацыйных і матэрыяльна-тэхнічных аспектаў падрыхтоўкі і правядзення выбараў. Это очень немаловажно, конечно, посмотреть, как работают наши энергетики, как работает наша служба МЧС, как работает наша служба правопорядка. То есть сегодня полностью посмотреть, еще раз хочу подчеркнуть, именно взаимодействие всех этих служб. Потому что все-таки выборы проводятся в зимний период. Очень важно, чтобы было тепло в помещениях. Очень важно, чтобы везде, в том числе на подходах, были расчищены улицы. Ну, еще раз хочу сказать, чтобы люди чувствовали себя комфортно и действительно шли на выборы как на праздник. Агитационная кампания, как и вся избирательная кампания на территории Витебской области в целом проходит абсолютно спокойно в рамках действующего законодательства. Если говорить об этапе агитации, то ни одного обращения в областную комиссию не поступило на данный момент. Усяго на тэрыторыі Віцебскай вобласці створаны 3112 выбарчых акруг. На выбарах 18 лютага ў кожным з іх неабходна абраць па аднаму прадстаўніку ў мясцовыя саветы 28-га склікання. Падрабязная інфармацыя аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйных сайтах Цэнтра выбаркама і Віцебскага аблвыканкама. Эфектыўную мадэль узаемадзеяння беларускай гандлёва-прамысловай палаты з прадпрыемствамі плануюць адпрацаваць у Аршанскім раёне. Пра гэта ішла размова падчас сустрэчы кіраўніцтва гандлёвай палаты, мясцовых улад і бізнес-супольнасцяў. Мэта сустрэчы выпрацаваць аптымальныя формы ўзаемадзеяння з бізнесам на месцах, аказаць практычнае садзейнічанне прадпрыемствам у арганізацыі і ўдасканаленне знешнеэканамічнай дзейнасці, прасоўванне прадукцыі, стварэння новых вытворчасцяў. На сустрэчы прысутнічалі прадстаўнікі 50 прадпрыемстваў Аршанскага раёна.
С торгово-промышленной палатой мы сотрудничаем довольно активно. Это и каждодневная наша работа в рамках получения сертификации продукции, услуг по экспертизе продукции. Кроме того, мы активно с ними сотрудничаем по участию в форумах на различных рынках. Недавно с помощью Витебского отделения торгово-промышленной палаты мы установили контакт с одной фирмой из Великобритании, которая заинтересована в пошиве одежды. Мы хотели бы очень здесь отработать модель прямого и эффективного взаимодействия, чтобы все наши услуги, наши возможности, а у нас партнеры в 97 странах мира, чтобы это все можно было каждому предприятию почувствовать и видеть свою перспективу. Орша на асаблівым кантролі. У рэгіёне адбываюцца пераўтварэнні, якія ў перспектыве стануць узорам развіцця для іншых раёнаў краіны. У Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва адкрылася выстава жывапісу Олега Прусова, аднаго з самых яскравых і неардынарных беларускіх мастакоў. Экспазіцыя атрымала назву «Месяц Ай». Праект пад такой назвай павінен быў ажыццявіцца 2 дзесяцігоддзя таму, але яго аўтар пайшоў з жыцця ва ўзросце 26 гадоў. І вось праз час незавершаная справа, дзякуючы сваякам і сябрам, атрымала другое дыханне. 20 год таму мала хто ў Віцебску не ведаў імя Олега Прусова. Яго праекты грымелі на ўвесь горад, а на выставы выстройваліся чэргі. Талент і яскравая індывідуальнасць мастака былі відавочны кожнаму, хто аднойчы ўбачыў яго работы. Олег Прусов в совсем раннем возрасте поступил в Глебовское училище, которое с успехом закончил. Потом было Академия искусств. Но, понимая, что у него мало времени, после 3-го курса он ушел. В 21 год он стал лауреатом лучшей работы года 91 года в Государственной Третьяковской галерее в Москве. Диплом которой и представлен здесь вместе с этими двумя работами. Здзіўляла і ўражвала не толькі майстэрства юнака, але яго інтэрпрэтацыя вобразаў, філасофія, складаныя асацыяцыі і метафарычнасць. Ці то жывапісныя творы, ці літаратурныя. Узяць яго партрэты, будь гэта цыкл п'яніцы альбо зялёныя нажніцы. А нацюрморты, хто скажа, што гэта неадушаўлёныя прадметы? Іх форму мастак напоўніў новым зместам. Так звычайны збан стаў гаспадыняй, мабыць, зоркай парнога малака. В экспозиции, в которой представлено более 60 работ, можно увидеть разные стили. Это очень стилизованные образы, это всегда психологические портреты, натюрморты, которые тоже очень живые и представляют собой некий театр души художника. Он паўсюду вось такі цэласны. Это па сутнасці яго, напэўна, стыль мыслення, які не змянілі ні вучэльня Глебова, ні вучоба ў Акадэміі мастацтваў. Гэта была, напэўна, тая сутнасць боская, якая дараваная была яму зверху. Колькі Олег Прусаў паспеў стварыць за свой нядоўгі шлях, многім не пад сілу зрабіць за цэлае стагоддзе. Зразумела, ён спяшаўся, бо ведаў, што наканавана яму лёсам. В последнее время, когда он уже был у меня, он уже плохо видел. Он говорил, мне бы вернуть зрение, мне бы хоть на месяц, я бы столько написал, я столько работ вижу. Но, увы, зрение не вернулось. Страціўшы зрок, ён напісаў яшчэ 4 творы, прычым апошні быў зусім не мінорны. Перад вамі мае работы. Не спрабуйце прымераць да іх будзённае адзенне явы. Гэта мой свет, моя казка, мой вымысел, пісаў калісьці Олег Прусаў. Нам застаецца толькі падзякаваць за гэту пакінутую казку, а яго сябрам і сваякам за тое, што зноў нас туды запрасілі. Тацяна Івановская, Сергей Котаў, навіны Віцебск. Аматараў паводзіць заўтра збяруць спаборніцтвы па рыбнай лоўлі на мармышку з лёду. Пройдуць яны на возеры Лосвіда Гарадоцкага раёна. Арганізатары рыбалоўных баталій абяцаюць не толькі спаборніцтвы, а і шырокую забаўляльную праграму, прыгатаванне і дэгустацыя страў паляўнічай кулінарыі, конкурсы і гульні. Рыбаловаў-спартсменаў, акрамя трафеяў, чакаюць 22 прызавыя месцы і вялікая колькасць намінацый. Пачатак рэгістрацыі ў 8:30. Спаборніцтвы стартуюць на гадзіну пазней. 10 лютага ў сталіцы Беларусі пройдзе традыцыйнае зімовае свята мінская лыжня. Арганізатары чакаюць, што на старт лыжных гонак выйдуць больш за 3000 удзельнікаў. Галоўнай падзеяй стане эстафета 4 па 2,5 кіламетры, у якой прымуць удзел каманды абласных выканаўчых камітэтаў, Мінгарвыканкама, цэнтральных апаратаў сілавых міністэрстваў і ведамстваў. Актыўна рыхтуецца да спаборніцтваў і каманда Віцебскага аблвыканкама, якая з'яўляецца дзеючым пераможцам гэтых стартаў.
А мы на прошлой лыжне были чемпионами, потому что у нас другой задачи нет, кроме первого места. Поэтому готовится губернатор, я знаю, хотя в отпуске. Готовятся наши лыжники. Тоже вы знаете и Орлов, глава администрации Первомайского района, и Христофоров. Все, говорится, готовы. Наша Олечка готова тоже выступить. Сейчас работает в управлении в секторе туризма. Команда готова. Все тренируются, все на мазе. Пожадаем нашим землякам отстоять гоноровое звание и узняться на вышэйшую прыступку п'едэстала гонару. И нагадаем, что праз 2 тыдні у гарадку пройдет традиционное зимовое свято «Витебская лыжня 2018». Годом малой радзімы аб'яўлены 2018 у Беларусі. Сімвалічна, што аб гэтым прэзідэнт краіны заявіў сёння падчас узнагароджання лепшых працаўнікоў вёскі. У лёсе кожнага чалавека малая радзіма значыць вельмі многа. Яна як выток, адкуль выходзіць магутная рака жыцця. І наша задача захаваць тое каштоўнае, чым надзяліла нас матчына зямля. Вось і ў Полацкім раёне ствараюць зборнік альбома аўтэнтычных рэцэптаў. У аснове даследчая работа пра мясцовыя стравы. Интерактивный проект объединял жыхароў вёсак, даследчиков, работников культуры. У меню самые разностайные стравы: полацкие цыбрыки, крупяные блины, старажытныя напои. Многим рецептам сотни годов. Технологию приготования вывучали наши корреспонденты. Марыя Ракіцкая рэцэпт цыбрыкаў добра ведае яшчэ з маленства. Гэту страву у яе сям'і часта гатавалі на вячэру. Да стала падавалі са смятанай. Тэхналогію прыгатавання і зараз добра ведаюць гаспадыні ў вёсцы Багатырскай. Менавіта з цыбрыкаў, адвараная бульба з грыбной начынкай, у Полацкім раёне стартаваў смачны праект, у аснове якога вывучэнне мясцовых страў. Займаюцца ім вясковыя жыхары, даследчыкі, журналісты. Праект аб'ядноўвае вялікую колькасць удзельнікаў. Вынікам агульнай працы стане зборнік альбом аўтэнтычных рэцэптаў. Акрамя цыбрыкаў у меню крупяныя бліны, стравы з малака, мёду, свежына. Гатаваць стравы будуць, як і шмат гадоў таму, у сапраўднай печы. Наша задача максимально приблизиться, как оно было изначально приготовлено, дабы не утерять какой-либо вкус, потому что если мы начнем, скажем, какие-то ингредиенты микшировать на этих комбайнах современных, то из этого получается каша, и как бы теряется весь смысл той же самой души в цыбриках. То есть это все делалось вручную. Праект інтэрактыўны. Даведацца рэцэпт, напрыклад, раўгені, а гэта напітак на аснове жытняй мукі, можна будзе ў спецыяльным відэаблогу ў інтэрнэце. За музычнае афармленне культурна-гастранамічнага эксперыменту адказваюць творчыя калектывы Полацкага рэгіёну. Это очень большой материал. Я понимаю, что мы взялись такой за объемный труд участниками непосредственными и сбора материала, и потом его обработки, и выпуска его в жизнь являются жители сельские. Поэтому автоматически каждый из них подключается к этому проекту. Праект будзе доўжыцца на працягу года. Усе стравы, якія ўключаць у зборнік, можна будзе пакаштаваць падчас выставы дэгустацыі. Хутчэй за ўсё, смачная ідэя прыйдзецца даспадобы і турыстам, якія любяць старажытны Полацк, у тым ліку і за гасціннасць. Віктор Праліч, Марына Романовская и Александр Петровецкий. Новины, Полацкий район. Спектакль на лёдзе «Лебядиное озеро» ў лядовым палацы Витебска 17 лютага. Инфолиния МТС 712 11 11. Генеральный партнер компания «Гарант». И на гэтым выпуск новин завершаны. Я з вами развітваюся. До сустрэчы. Синоптики паведамляюць, завтра па вобласці будзе воблачна, пройдзе невялікі мокры снег, месцамі слабы туман, на асобных участках дарог галаледзіца. Вецер паўночна-ўсходні 3,8 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -2,6, днём -1,4. У Віцебску невялікі мокры снег, тэмпература паветра ноччу -4, -6, днём -1, -2.